Вітаю, сябры! Хачу падзяліцца з вами статыстыкай і расказаць, у якую краіну трапляюць мае відэа цяпер. Але спярша раскажу, як было раней. Незважаючы на змест відэа, яны заўсёды набіралі 1000-1300 праглядаў. Я мог кідаць іх удзень, увечары, раніцай. І калі яны траплялі ў рэкамендацыі, яны павольна за 12 гадзін набіралі свае прагляды. А цяпер адбываецца трошкі па-іншаму. Маё відэа можа набраць за гадзіну 700-800 праглядаў. І мне здаецца, што мне іх накручваюць. Бо YouTube зараз жа выдаляе маё відэа з рэкамендацыяў. І потым яно ўжо не набірае. І таксама дзіўная рэч, што цяпер мае відэа часам 80% праглядаў ідуць з Расіі. Раней Беларусь была на 3-м месцы стабільна, але цяпер яна нават знікае з спісу рэкамендацыяў, з спісу краінаў, у якія трапляюць мае відэа. А часам яна толькі на 6-м месцы. Напрыклад, калі відэа набірае 900 праглядаў, толькі 36 з Беларусі. І я не ведаю, што рабіць. Напэўна, можа паспрабаваць зрабіць невялікі перапынак альбо кідаць відэа у непрацоўныя дні. Пагляджу, падумаю, што рабіць. А вам дзякуй за прагляды, падпіскі, каментары і падабайкі пад маімі відэа. Зычу вам усяго найлепшага.